Кніга Левіт, раздзел 7. Вось жа закон адносна ахвяры за праступак гэта святая рэч. А таму на тым самым месцы, дзе забіваецца ахвяра цэласпалення, будуць забіваць ахвяру за праступак. Кроў яе выльюць вакол ахвярніка. Але ўвесь тлушч з яе будзе складзены ў ахвяру. Гэта значыць курдзюк і тлушч, які пакрывае нутро. Абедзве ныркі і тлушч, што на іх каля вантробаў, ды сальнік печані, што каля нырак, хай будзе аддзелены. Спаліць гэта святар на ахвярніку, як агнявую ахвяру Господу. Такая вось ахвяра за праступак. Кожны мужчына са святарскага роду будзе спажываць гэтае мяса на святым месцы. Гэта святая рэч. Для ахвяры за грэх, як для ахвяры за праступак, адзін закон і той, і другой ахвяры. Хай яна належыць святару, які складаў гэтую ахвяру. Святар, які складае ахвяру цэласпалення нейкага чалавека, атрымае скуру жывёлу, якую склаў у ахвяру. Таксама кожная ахвяра хлебная належыць святару, якім гэта ахвяра складзена. Але кожная ахвяра з ежы з алеем або сухая належыць усім сынам Аарона, як аднаму, так і другому. Вось жа закон адносна ахвяры прымірэння, якую складаюць Господу. Калі ахвяра будзе выказам падзякі, то хай складаюць хлябы без закваскі, скропленыя алеем і прэсныя аладкі, замочаныя алеем ды прыгатаваную пшанічную муку у выглядзе аладак, скропленых сумесю алею. Таксама хай прыносіць хлябы з цеста квашанага пры ахвяры прымірэння як выказ падзякі. Адна з іх будзе складзена як дар Господу, і яна будзе належыць святару, які выле кроў ахвяры. Мяса гэта самай ахвяры мусіць быць з'едзена ў той самы дзень. Нельга нічога з іх пакідаць да раніцы. Калі хто складае ахвяру як урачыстае абяцанне або з добрай волі, то яе падобным чынам трэба есці ў дзень ахвяравання, але і на другі дзень можна есці, калі што застаецца. Калі што складае ахвяру як урачыстае абяцанне або з добрай волі, то яе падобным чынам трэба есці ў дзень ахвяравання. Але і на другі дзень можна есці, калі што застанецца. А вось калі што застанецца на трэці дзень, тое трэба спаліць. Калі хто з'есць мяса ахвяры прымірэння на трэці дзень, то такая ахвяра не будзе прынятая. Не будзе яна залічана таму, хто яе склаў. Звыш таго, якая душа зняважыць сябе такой ежаю, будзе абвінавачана ў крывадушніцтве. Мяса, якое дакраналася да чаго нячыстага, нельга есці, але павінна быць спалена на агні. Ды наогул толькі той, хто будзе чысты, можна есці мяса. Душа нячыстая, якая будзе есці мяса ахвяры прымірэння, што складзена для Господа, будзе вынішчана з народа свайго. І калі яна дакранецца нячыстасці чалавека, або жывёлы, або гнюснасці і любой рэчы, якая можа запэцкаць, ды будзе есці мяса гэтай самай ахвяры прымірэння, якая для Господа, тая будзе выключана з народа свайго. Далей прамаўляў Господ Маісею, кажучы: «Скажы сынамі Ізраіля, нельга вам есці тлушч цялят, авечак і казлоў, тлушч з мярцвячыны, з той жывёлу, якую разарваў дзікі звер, можаце ўжываць у розных патрэбах, але не ешце яго. Калі хто будзе есці тлушч, які складаецца на агнявую ахвяру для Господа, той будзе вынішчаны з народа свайго. Таксама не ўжывайце з ежай крыві аніводнай жывёлы, ні птушкі, ні быдла. Кожная душа, якая будзе есці якую колечы кроў, будзе вынішчана з народа свайго». Далей прамаўляў Господ да Маісея, кажучы: «Скажы сынамі Ізраіля, хто складае ахвяру прымірэння для Господа, хай прынясе свой дар Господу з ахвяры прымірэння. Хай возьме ў рукі ахвяру агнявую для Господа, хай ускладзе тлушч з грудзіны і грудзіну, каб узнімаць яе перад Господам. Тлушч спаліць святар на ахвярніку, а грудзіна ж будзе належыць Аарону і сынам яго. Таксама правая лапатка пойдзе як дар святару,
з ахвяр прымірэння. Які сыноў Аарона складае кроў і тлушч ахвяры прымірэння, той, як сваю частку трымае правую лапатку. Бо грудзіну ўздыманні лапатку паднашэння я бяру ад сыноў Ізраіля з іх ахвяр прымірэння, ды даю іх Аарону святару і сынам яго, як вечны загон ад усяго народа ізраільскага. Гэта ёсць частка з ахвяр агнявых для Господа, якая належыць Аарону і сынам яго ад дня, калі ён прызначыў іх, каб яны выконвалі святарскія абавязкі. І Господ загадаў, каб гэта было дадзена ім сынам Ізраіля у дзень, калі ён памазаў іх. Гэта пастанова вечная ў пакаленне іх. Гэта вось закон адносна ахвяры цэласпалення, ахвяры хлебнай, ахвяры за грэх, за праступак і за пасвячэнне, а таксама ахвяры прымірэння. Гэта загадаў Господ Маісею на гары Сінай, калі загадаў сынам Ізраіля складаць ахвяры свае Господу у пустыні Сінайскай.